Найбліжэйшыя паплечнікі Лукашэнкі, міністр унутраных спраў і старшыня цэнтр выбаркама пайшлі супраць яго і спрабуюць адхіліць яго ад улады. Сёння такая сітуацыя выглядае фантастыкай, але 25 гадоў таму гэта адбывалася ў рэальнасці і ледзь не скончылася адстаўкай Лукашэнкі. У выніку гэта прывяло да адных самых гучных і загадкавых злачынстваў у гісторыі сучаснай Беларусі. 7 мая споўніцца 25 гадоў з моманту знікнення былога міністра унутраных спраў Юрыя Захаранкі. Яно стала першым у цэлым шэрагу загадкавых выкраданняў і меркаваных забойстваў апанентаў Аляксандра Лукашэнкі. Зараз мы раскажам вам, кім былі зніклыя палітыкі Юрый Захаранка і Віктар Ганчар, бізнесовец Анатоль Красоўскі і журналіст Дмітрый Завадскі. Згадаем, якія гарачыя падзеі папярэднічалі трагедыі, каго падазраюць у іх выкраданні і якой была рэакцыя на гэта з боку Лукашэнкі. А таксама, што паказалі вынікі расследаванняў і якія новыя факты сталі вядомыя праз 20 гадоў пасля трагічных падзей. Пасля таго, як Лукашэнка ў 94 годзе стаў першым прэзідэнтам Беларусі, пасады ва ўладзе атрымалі многія сябры ягонай каманды. Так, 42-гадовы Юрый Захаранка стаў міністрам унутраных спраў, а 35-гадовы Віктар Ганчар віцэ-прэм'ерам ва ўрадзе. Кажуць, што ў Ганчара тады былі свае планы. Ён хацеў скарыстацца абраннем папулярнага ў народзе Лукашэнкі, каб атрымаць ад яго пасаду прэм'ер-міністра і пасля пачаць ягонае адхіленне ад улады. Але пасля выбараў усё пайшло не па плане. Ганчар ва ўрадзе пратрымаўся менш за 5 месяцаў і ў снежні ўсё таго ж 94 года эмацыйна падаў у адстаўку пасля таго, як Лукашэнка не прыняў яго са справаздачай. Прэзідэнт Беларусі ў той момант быў заняты прымеркай касцюма. Другога свайго паплечніка, міністра ўнутраных спраў Юрыя Захаранку, Лукашэнка здыме з пасады крыху пазней, у кастрычніку 95 года. Гэта здарыцца нібыта за растраты бюджэтных грошай падчас капрамонту міліцэйскай гасцініцы ў Ждановічах. Да ўсяго іншага Захаранку пазбавіць звання генерал-майора. Какое предложение, какое поручение? Не поставлю задачу, а нет гаморки. Да мы 5000 преступников задержали. Что ты мне эти сыплешь цифры? Сам Захаранка лічыў гэта помстай за выказванне незадаволенасці рашэннямі прэзідэнта і адмову даваць салдат на будаўніцтва ягоных аб'ектаў. Я пытался всячески повлиять на прэзідэнта. Наверное, я остался один из немногих, которые я говорил ему правду. Ту правду, нехорошую правду, которая била по самолюбию президента, но я говорил ее. Так былыя паплечнікі Лукашэнкі апынуліся ў апазіцыі яму. Пасля Віктар Ганчар выйграў выбары ў Вярхоўны Савет і восенню 96 года быў абраны дэпутатамі старшынёй цэнтральнай выбарчай камісіі. Здарылася гэта ў разгар канстытуцыйнага крызісу, калі Лукашэнка сабраўся праводзіць чарговы рэферэндум для пашырэння сваёй улады. Ганчар усяляк спрабаваў супрацьстаяць беззаконню. Ён публічна прыводзіў прыклады шматлікіх парушэнняў і заявіў, што не прызнае вынікаў рэферэндуму. За гэта Лукашэнка зняў былога паплечніка з пасады. Ганчара замянілі адной з ягоных намесніц. Старшынёй ЦВК стала Лідія Ярмошына, якая пазней стане сімвалам фальсіфікацыі на беларускіх выбарах. А звольненага Віктара Ганчара супрацоўнікі службы бяспекі прэзідэнта фактычна выштурхнулі з працоўнага месца. Прос палкоўніку Цісарцу, пакажыце указ, на аснаванні каторага вы варвалі здання цэнтральнай камісіі. Я Главное управление государственной охраны президента республики и выполню его до конца. Тут варта адзначыць, што ў той час улада Лукашэнкі не была такой, як цяпер, і старшыню цэнтр выбаркама прызначаў і здымаў не ён, а парламент. Таму звальненне Ганчара было відавочным парушэннем закону і ледзь не каштавала Лукашэнку пасады. Дэпутаты Вярхоўнага Савета звярнуліся ў канстытуцыйны суд са зваротам пачаць працэс імпічменту, але Лукашэнку выратавала Расія. У Мінск раптоўна прыляцела цэлая дэлегацыя высокіх крамлёўскіх чыноўнікаў на чале з прэм'ерам Віктарам Чырнамырдзіным. Пачаліся перамовы, і ў выніку ўсё скончылася на карысць Лукашэнкі. Ён не толькі пазбегнуў адстаўкі, але і правёў рэферэндум з патрэбным для сябе вынікам, пасля чаго ўвогуле распусціў нелаяльны яму Вярхоўны Савет. Віктар Ганчар не збіраўся здавацца. Ён фіксаваў парушэнні Лукашэнкам закону, а ў 99 годзе запусціў альтэрнатыўныя выбары прэзідэнта, узначаліўшы апазіцыйны цэнтр выбаркам.
Ганчар і яго паплечнікі лічылі абнуленне першага тэрміну Лукашэнкі ў 96 годзе незаконным і хацелі правесці сваё галасаванне па прашэсці канстытуцыйнай пяцілеткі, то бок у 99 годзе. Галасаванне прызначылі на май. У ім пажадалі ўзяць удзел два кандыдаты: лідар беларускага народнага фронта Зянон Пазняк і былы прэм'ер-міністр Міхаіл Чыгір. Першы жыў у эміграцыі з 96 года, а другі пасля адстаўкі працаваў у Маскве. У выніку ініцыятыва апазіцыі ператварылася ў трохі фарс. На наступны дзень пасля рэгістрацыі Чыгіра затрымалі. Нібыта ускрыліся злачынствы, здзейсненыя ім на пасадзе кіраўніка ўрада. А Зянон Пазняк праз некаторы час абвінаваціў арганізатараў у правакацыях і зняў сваю кандыдатуру. У выніку гэтыя альтэрнатыўныя выбары аказаліся безальтэрнатыўнымі, а адзіны кандыдат Чыгір знаходзіўся за кратамі. Ды і пра дэмакратычныя працэдуры гаворкі быць не магло. Актывісты з урнамі хадзілі па кватэры, а адзінкавыя стацыянарныя ўчасткі выглядалі вось так. Лукашэнка не мог скрозь пальцы глядзець на тое, як яго хочуць пазбавіць улады. Юрыст Гары Паганяйла сцвярджаў пра існаванне сакрэтнага дакумента, у якім ішла гаворка пра супрацьдзеянне апазіцыі і яе лідарам. Згодна з ім, Лукашэнка даручыў КДБ і Радзе бяспекі арганізаваць сачэнне за лідарамі апазіцыі і нават іх фізічнае знішчэнне. І трагічныя падзеі вясны 99 года ускосна пацвярджаюць, што існаванне такога дакумента магло быць праўдай. 6 красавіка праз тыдзень пасля затрымання Чыгіра раптоўна памірае Геннадзь Карпенка. Гэта быў малады і папулярны палітык, які збіраўся кінуць выклік Лукашэнку на прэзідэнцкіх выбарах у 2001 годзе. Карпенка раптам адчуў сябе кепска пасля сустрэчы з агадкавай журналісткай. У бальніцу яго даставілі з інсультам, ад якога 49-гадовы палітык так і не аправіўся. Праз месяц пасля смерці Карпенкі знікае яго паплечнік па аб'яднанай грамадзянскай партыі Юрый Захарэнка, той самы былы міністр унутраных спраў. Ён уваходзіў у каманду Міхаіла Чыгіра і займаўся зборам подпісаў, пакуль той заставаўся за кратамі. Таксама Захарэнка заявіў пра стварэнне саюза афіцэраў, у які за два дні увайшлі сотні былых сілавікоў. Увечары 7 мая Захарэнка пазваніў жонцы і сказаў, што хутка будзе. Ён прыпаркаваў свой легкавік на стаянцы, але дадому так і не дайшоў. Сведкі казалі, што нейкія людзі схапілі былога міністра, кінулі ў машыну і звезлі ў невядомым кірунку. Першы час Захарэнку шукалі як зніклага без звестак і адмаўляліся заводзіць крымінальную справу. Яе распачалі толькі праз 4 месяцы, пасля таго, як па тым жа сцэнары зніклі яшчэ два чалавекі. Адзін з іх – Віктар Ганчар, які па-ранейшаму заставаўся галаўным болем для Лукашэнкі. Ён рыхтаваўся апублікаваць даклад аб здзяйсненні Лукашэнкам злачынстваў, што павінна было зноў запусціць працэдуру імпічмента. 16 верасня 99 года Віктар Ганчар адпачываў у лазні разам з бізнэсоўцам Анатолем Красоўскім. Гэта быў апошні дзень, калі іх бачылі жывымі. Анатоль Красоўскі быў сябрам Ганчара, кандыдат навук і аўтар падручнікаў па псіхалогіі сямейнага жыцця. У 90-х ён заняўся бізнесам і стаў буйным выдаўцом, а таксама дапамагаў розным грамадскім арганізацыям. Улады былі незадаволеныя палітычнай дзейнасцю Красоўскага. Усяго за месяц да выкрадання яго затрымлівалі сілавікі. Праўда, пасля розгалусу абвінавачванне развалілася, а бізнесмена адпусцілі. Двух сяброў выкралі так жа, як і Захарэнку. На месцы злачынства знайшлі асколкі шкла джыпа Красоўскага і сляды крыві, якую ідэнтыфікуюць як кроў Ганчара. Лукашэнка адмаўляў датычнасць да знікнення сваіх праціўнікаў. Ён заявіў, што Захарэнку, Ганчара і Красоўскага выкралі за грошы, якія яны ўзялі на сваю палітычную кампанію. Я іх прадупрадзіў: мужыкі, не беріце дзенькі. Вы не правядзёце выбары, а они вас потом перестраляюцца. Але летам 2000 года знік яшчэ адзін чалавек, на гэты раз далёкі ад барацьбы за ўладу. Аператор расійскага тэлеканала АРТ Дмітрый Завадскі раніцай 7 ліпеня паехаў у аэрапорт сустракаць свайго калегу Паўла Шарамета, і больш яго ніхто не бачыў. Завадскі ў сярэдзіне 90-х быў асабістым аператарам Лукашэнкі, пасля перайшоў на расійскае тэлебачанне. Разам з Шараметам яны працавалі ў карэспандэнцкім пункце ў Мінску. Восенню 99-га года Дмітрый Завадскі паехаў працаваць у Чачню, і менавіта пабачанае на вайне стане адной з меркаваных прычын яго выкрадання. У жніўні
жніўні 2000 года затрымалі былога афіцэра беларускага спецназа Валерыя Ігнатовіча, які вярнуўся з Чачні, а таксама яшчэ траіх чалавек. Іх абвінавацілі ў забойстве 7 азербайджанцаў, разбойных нападах і рабаваннях. Пасля ў машыне Ігнатовіча знайшлі лапату са слядамі ДНК Дмітрыя Завадскага, але што маглі не падзяліць журналіст і былы сілавік. За некаторы час да знікнення Завадскі расказваў у інтэрв'ю, што на Каўказе ваюе шмат беларусаў, і ён сам быў сведкам затрымання аднаго з афіцэраў Алмаза. Гэтым афіцэрам быў Валерый Ігнатовіч, таму следчыя палічылі асабістую помсту матывам для забойства. Але неўзабаве трагедыя Завадскага перасячэцца са знікненнем лукашэнкаўскіх апанентаў. 20 лістапада таго ж года рэдакцыі беларускіх газет атрымалі ананімны ліст, у якім аўтар расказваў пра расследаванне забойства Завадскага. Аўтар сцвярджаў, што ўсяго арыштавалі 9 чалавек, сярод якіх, акрамя Ігнатовіча, былі дзейныя і былыя афіцэры службы бяспекі Лукашэнкі, а таксама чачэнцы. Яны прызналіся ў забойстве аператара і расказалі, дзе закапалі цела, але эксгумацыю правесці не далі. Замест гэтага Лукашэнка перадаў справу ад КДБ міліцыі, матывуючы гэта недастатковай інтэнсіўнасцю расследавання. Неназваны аўтар лічыў, што гэта было зроблена, каб заблытаць следства і схаваць датычнасць групы Ігнатовіча да выкрадання Захаранкі, Ганчара і Красоўскага. Так, грамадскасць упершыню даведалася пра існаванне так званага эскадрона смерці. Гэтую інфармацыю пазней пацвердзілі следчыя супрацоўнікі КДБ, якія за ціску ўцяклі за мяжу. Па словах былых сілавікоў, ужо на наступны дзень пасля таго ананімнага ліста начальнік крымінальнай міліцыі Мікалай Лапацік напісаў даклад нядаўна прызначанаму міністру ўнутраных спраў Уладзіміру Навумаву. Лапацік пісаў, што ў дні знікнення загінулых палітыкаў начальнік мінскага СІЗА нумар 1 Алег Алкаеў выдаваў расстрэльны пісталет камандзіру спецатрада хуткага рэагавання Дмітрыю Паўліченку. Прычым рабілася гэта па даручэнні тагачаснага міністра ўнутраных спраў Юрыя Сівакова, якому ў сваю чаргу даваў загад кіраўнік Рады бяспекі Віктар Шэйман. Акрамя таго, Шэйман даручаў і сачыць за апанентамі Лукашэнкі. Паўліченка, як сцвярджаў генерал Лапатік, пасля рэферэндуму 96 года стварыў каманду для асаблівых даручэнняў, выкраданняў і забойстваў. Пачыналі з крымінальных аўтарытэтаў і злодзеў у законе, а пасля эскадрон стаў атрымліваць і палітычныя замовы. Сілавікі і спецслужбы адразу заварушыліся. Ужо праз суткі старшыня камітэта дзяржбяспекі Уладзімір Мацкевіч адправіў генпракурору Алегу Бажэлку пастанову аб прэвентыўным затрыманні Паўліченкі. Спецназаўца схапілі, але ненадоўга. У СІЗА КДБ Дмітрый Паўліченка правёў усяго адзін дзень, пасля чаго па даручэнні ўсё таго ж Шэймана быў вызвалены. Кіраўнік КДБ Мацкевіч і генпракурор Бажэлка вырашылі не спыняцца. Яны запатрабавалі звольніць Шэймана, які перашкаджаў следству. Вось толькі скончылася ўсё зусім не на іх карысць. Лукашэнка звольніў абодвух кіраўнікоў, і Мацкевіча, і Бажэлку, а на пасаду апошняга прызначыў якраз Віктара Шэймана, які нават не меў профільнай юрыдычнай адукацыі. Адпаведна, пошукі праўды ўзнікненні палітыкаў зноў спыніліся. У выніку да суда дайшла толькі справа Завадскага. У закрытым рэжыме асудзілі чацвярых былых байцоў Алмаза, прычым не за забойства, а толькі за выкраданне. Валерый Ігнатовіч і Максім Малік па сукупнасці злачынстваў атрымалі пажыццёвае, Алег Гус 25 гадоў, а Сергей Савушкін 12. Усе асуджаныя не прызналі віны, а Ігнатовіч на следстве і на судзе ўвогуле не сказаў ні слова. У 2017 годзе падчас прэс-канферэнцыі Лукашэнку чарговы раз пыталі пра зніклых палітыкаў. Ён адказаў, што даручаў свайму ахоўніку, які быў знаёмы з Ігнатовічам, паехаць да таго ў калонію і даведацца, дзе цела Завадскага. Узамен Лукашэнка быў гатовы нават пайсці на парушэнне закона. Если он, слушайте внимательно, это сделал, пусть признается, я его полностью после этого амнистирую, я имею право на это, я его освобожу от наказания, даже если он совершил это жуткое преступление. Но он должен показать труп. Он отказался. Он отказался. Он приехал и говорит, я готов ради президента взять на себе вину. Я говорю, нет, мне не надо, чтобы ты вину брал. Ты мне должен показать, как ты это сделал и где этот человек. Он отказался, до сих пор сидит.
пажызнае заключэнне. Таксама Лукашэнка запэўніваў, што нягледзячы на абвінавачванні, больш зацікаўленага ў пошуку вінаватых чалавека, чым ён, проста няма, але ж, маўляў, ён нічога не ведае. У снежні 2019 года тэма беларускага эскадрона смерці зноў загучала ў медыя. Deutsche Welle апублікавала інтэрв'ю з былым байцом спецназа Юрыем Гараўскім, якога называлі саўдзельнікам забойстваў Захаранкі, Ганчара і Красоўскага. Пасля ўцёкаў за мяжу былы сілавік вырашыў расказаць падрабязнасці падзей 99 года. Па словах Гараўскага, ён удзельнічаў у затрыманнях палітыкаў, а іх забойства здзяйсняў непасрэдна Дмітрый Паўліченка. У інтэрв'ю Гараўскі назваў прозвішчы 14 удзельнікаў эскадрона смерці і сказаў, што атрымаў за сваю працу 1000 даляраў непасрэдна ад Паўліченкі. Што ж тычыцца ліквідацыі Завадскага, то тут Гараўскі ў ёй удзелу не браў, але яго саслужбоўцы выходзілі на працу ў той дзень, прычым усе свае словы былы спецназавец абяцаў пацвердзіць у судзе. Рэзанансныя заявы Гараўскага Лукашэнка называў правакацыяй перад выбарамі і намякнуў, што за гэтым можа стаяць Расія. Тым не менш, следства па факце знікнення Ганчара і Красоўскага на некаторы час аднавілі, але ні да чаго гэта не прывяло. Летась справу Гараўскага разгледзелі ў Швейцарыі. Былога спецназаўца судзілі за датычнасць да шматлікіх знікненняў. У выніку беларуса нечакана апраўдалі. Суддзі патлумачылі рашэнне тым, што гэта асаблівы выпадак, у якім замяшаная ўлада, адказная за гвалтоўныя знікненні. І для таго, каб вынесці абвінаваўчы прысуд, не павінна быць аніякіх сумневаў. Але, па словах суддзі, на допыце мужчына блытаўся ў паказаннях, ухіляўся ад адказаў ці нават нешта выдумляў. Таму суд прыйшоў да высновы, што Юрый Гараўскі, імаверна, служыў у спецназе, але ягоная роля ў выкраданнях засталася незразумелай. Так што адназначных адказаў, хто і як забіваў палітыкаў і што стала з іх целамі, няма і па сёння. Напрыканцы раскажам, што цяпер з удзельнікамі гэтых трагічных падзей. Віктар Шэйман дагэтуль з'яўляецца адным з найбліжэйшых памочнікаў Лукашэнкі. Сёння ён займаецца ягонымі справамі ў Афрыцы. Былы міністр унутраных спраў Юрый Сіваку пасля адстаўкі ў красавіку 2000 года некаторы час быў міністрам спорту, а цяпер ён на пенсіі. Калега Дмітрыя Завадскага, журналіст Павел Шырамет, пасля працы на расійскім тэлебачанні пераехаў ва ўкраіну, дзе яго і забілі. У 2016 годзе проста ў цэнтры Кіева ўзарвалася машына, у якой ён ехаў. Шырамету было 44 гады. Па факце яго забойства нікога не асудзілі. Начальнік валадаркі Алег Алкаеў з 2001 года жыў за мяжой. Ён даў мноства інтэрв'ю і напісаў кнігу «Расстрэльная каманда». У 2022 годзе ён памёр на 70-м годзе жыцця. Дмітрую Паўліченку сёння 58 гадоў. Ён узначальвае асацыяцыю ветэранаў спецназа «Чэсць». Падзеі 20-га года дазволілі пенсіянеру зноў апынуцца ў авангардзе змагання з праціўнікамі Лукашэнкі. Ён браў удзел у праўладных мітынгах і кіраваў разгонамі мірных шэсцяў. Цяпер ён перыядычна мільгае на агульных фота з камандуючым унутранымі войскамі Мікалаем Карпянковым і раздае інтэрв'ю. Да, мы действительно в свое время очень жестко наводили порядок здесь в стране. Это многим не нравилось. И придумали очень много легенд и сказок о каких-то пропавших, о каких-то этих самых. Ну вот сколько их ищут? Уже всю Белоруссию, наверное, перерыли, переискали, уже каждого белоруса спросили. Ну и где они? Сілавікі, якія хацелі арыштаваць Паўліченку, даўно на пенсіі. Былы кіраўнік КДБ Мацкевіч пэўны час быў паслом, пасля працаваў дарадцам у «Газпрамнафце». Генпракурор Алег Бажэлка пасля адстаўкі заставаўся жыць у Мінску. У нешматлікіх інтэрв'ю заяўляў, што хоча, каб пра яго ўсе забыліся. Яго дакладны лёс невядомы. Канчатковая разгадка таямніцы зніклых палітыкаў яшчэ наперадзе. Некаторыя удзельнікі падзей мяркуюць, што Лукашэнка не даваў загаду на фізічную ліквідацыю сваіх апанентаў, а гэта была выключна ініцыятыва Паўліченкі з кампаніі. Але адсутнасць сумленнага расследавання ставяць гэтую версію пад сумнеў. Таксама гэтая гісторыя паказала, што нягледзячы на магутны ціск, у Беларусі былі сумленныя пракуроры і сілавікі, якія коштам сваёй бяспекі і камфортнага жыцця правялі сумленнае расследаванне. Дзякуючы гэтаму застаецца надзея, што справа эскадрона смерці рана ці позна абавязкова будзе раскрытая.